Вітаю вас, сябры. Распавядзіце мне, калі ласка, як гук мае мадэратары, таму што сёння на стацыянары мікрафон будзе, таму што вельмі моцна галімаваў падчас папярэдняга стрыма. Будзем глядзець, калі праблемы з мікрафону. Дзякуй шчыры за вашыя данаты, таму што яны дапамагаюць нам пакупаць новыя мікрафоны. Трошки рве мне показываю ОБС-ка микрофон. Так что я попрошу, напишите мне, калі ласка, ці як там гук. Я нагадываю, что прибегла я з вас з пасыдэнек. Я уже своих 2 гадзіны адбамбіла і... зараз гэта песня добрая, пачынаем спачатку. Так, 10-10 піша Сергей Першак, дзякуй шчыры. А калі будзе рваць мікрафон, сябры, напишите мне, калі ласка, таму што, я ўжо яго не кранаюся, ён стацыянарна ляжыць. Не павінен мне неяк там заважаць працаваць, таму калі ласка, калі будуць пэўныя траблы, разрывы, окей. Петр, вітаю. Так, дзякуй шчыры, добры гук. Так, што сёння у нас адбывалася? Пачнем з лайна новостей, а потым ужо перайдзем у такое пазітыўнае русло, таму што усе пессімісты застаюцца, у іх заўсёды будзе стакан напалову пусты. Для нас стакан заўсёды напалову поўны. Я яшчэ раз скажу, няма такой сітуацыі, пры якой мы бы страцілі веру ў сябе. І сёння дзякую увогуле панам Васілям за магчымасць распавесці пра сітуацыю ў Беларусі на міжнароднай пляцоўкі. Украіна міжнародная для нас пляцоўка. Таму, сябры, натхняемся, набіраемся эмоцыі, набіраемся сілаў, тому што барацьба трывае. Камусьці там можа паказалася сёння, хто быў падчас стрыма у пана Васіля, што я скаржуся на некаторых сваіх там сяброў, знаёмых, каго ведаю, каго гляджу, каго падтрымліваю. Гэта не скарга, гэта аб'ектыўная адзнака таго, што адбываецца ў беларускім полі. І шчыра кажу, мне не падабаюцца такія рэчы, і я не лічу неабходным выказваць гэта па-за плячэй, я гэта лічу неабходным выказваць, што называецца, вы мяне так абразілі публічна, окей, я публічна вам выкажу, што мне гэта не падабаецца. Прыблізна так. Вось, што лойна навіны, давайте пачнем адразу, хто не паспеў сабрацца, або трошки пачакаем, таму што на жаль, мне ОБС не паказвае, колькі людзей у чаце. Я гэта бачу выключна у YouTube, калі звяртаюся да ютубчыка, бачу колькі вас. І ўжо калі мы набіраем трошкі аўдыторыі, мы пачынаем такія ўжо актыўныя навіны. У нас зараз, окей, дастатня для таго, каб паглядзець трэш навіну. Мяне усміхнула, я вам паясню потым чаму, таму што я не стаўлюся да упоратай пачвары неяк сур'ёзна, і зараз абмяркуем, чаму некаторыя ўсё яшчэ звяртаюць увагу на нелегітымнага абсалютна. Мне гэта не зразумела, чаго яны так перажываюць наконт некаторых рэчаў. Зараз усё паслядоўна я вам распавяду. Так, што мы глядзім? Мы глядзім з вами відэа. Заключение членов Высшего Госсовета пожаловаться. Украина закрыла для Беларуси, вы знаете, небо, и мы никак не можем попасть через Украину в Крым. А там у нас и собственность, и другие есть проблемы. И вот Владимир Владимирович мне все обещал, что с собой возьмет Крым, покажет новинки, что там нового сделано. Сделано немало, по дороге привезет в Крым. Ну вот сегодня один уехал и меня с собой не пригласил. Поэтому я вот с такой жалобой перед членами Высшего Госсовета выступаю. Думаю, что Владимир Владимирович, если не в Крыму уже, может, в Питер съездим на родину, посмотрим, что там делается. Кажа, у Питер на родину поедем, поглядим, что там робіцца. Сказачны далбадзяцел, хто яго з лікарні выпусціў. Гэта называецца, сябры, гэта роўна тая пачвара ўжо скуліць, можна сказаць, ад таго, што адбываецца. Разумееце? Ужо служыць не магу. Не, я так сам, мне уже, разумееце, я ўжо сцібусь з гэтай гісторыі з усёй, таму што нешта наверх падняла занадта свет.
Таму што хтосьці да гэтага яшчэ ставіцца неяк сур'ёзна. Я бы не ставіла вы гэта відэо, няўжо вы думаеце, што я ставлюся да вось гэтага трэшу проста неяк як да маркёра, што неабходна дзеяць. Ну, не, абсалютна, слухайце, людзі яшчэ ў 96-м годзе зрабілі свой выбар і сказалі, што гэтая пачвара, сядзіць, яна нелегітымная. Чаму столькі размоваў пра Канстытуцыю 1994 года? Роўна з-за таго, таму што ён у 96-м годзе ўжо быў нелегітымны. Я вам зараз пакажу адзін дакумент, беларусы яго відавочна ўжо бачылі ў сетках, але вось гэта роўна сітуацыя, што трындзець не яшчыкі вырочаць, разумееце? Вось яно паскардзілася, што яго ў Крым не ўзялі. Зараз будзем абмяркоўваць навіны. Яно паскардзілася, яно сядзіць абгажанае, абсалютна абасранае з усіх бакоў, да яго ніхто там сур'ёзна не ставіцца, і вы па гэтых шчаслівых тварах, якія назіралі за ім, маглі гэта пабачыць. Вынік гэтага ўсяго спічу нелегітымны дакумент. Я зараз паспрабую вам трошкі павялічыць гэты дакумент, каб вы бачылі, што ён сабе уяўляе. Зараз мы так, даты 0. Што гэта? Што гэта? Што гэта за папера, з якой можна схадзіць у прыбіральню? І вось роўна гэта я вам і кажу. Нельга баяцца таго... Шо, хуйло не разумее, што ён сядзіць з пачвары, якая абсалютна нелегітымная? Вось гэты дакумент сведчыць пра тое, што халера разумее. І усе ўзбрыкі, усе рэшта, што бы не рабіў нелегітымны, гэта наступнае відэо, яно і астатняе на сённяшні дзень, таму хто сядзіць са мной зарадзі відэа, ўсё, больш не будзе відосаў, але хацела бы сёння вам паказаць, што сёння адбылося на гэтай умоўнай сходкі нелегітымных дыктатараў. Разумееце, да? То бок, усё гэта, яно мае пшык абсалютны. Стаўцеся да гэтага роўна так. Шмат размоваў, што ён пачвара 94-м. Ну, згодна, каму як. Хелен Антыстрес, вітаю. Таму я вам кажу, Сергей Пішак, вітаю. Так, сябры, пакуль я не забыла. Мы сёння з вами зрабілі добрую справу, мы з вами напрацавалі 823 гривні, прабачце. Я вам паказвала вынікі нашай працы за той месяц. Мы сёння, я накіравала сёння пану Васілю ўжо 300 гривень, і пакуль у мяне ёсць праблема з зямлёй, таму што там камісія, яна большая за тое, што мы пералічыць павінны. Таму мне трэба будзе дакінуць туды трохі грошаў, якіх у мяне зараз, шчыра кажу, проста фізічна няма. І каб мы маглі зямлю зачыніць пытанне, таму я нагадваю, мы з вами цягнем велічэзны воз, у нас з вами 3 праекты, таму калі ёсць магчымасць падзяліцца крышачку з нашымі сем'ямі, хто загінуў, хто пахаваў бацькоў, згінулі падчас вайны расійска-украінскай, падтрымліваем іх абавязкова. Я прыватна знаёма з людзьмі, якія у праекце, я сама вяду гэты праект ужо амаль 2 гады, хутка будзе, і мы гэтую тэму ўсю пражываем штомесяца, таму, калі ласка, ім вельмі патрэбна наша падтрымка. І таксама нагадваю, гэты месяц мы працуем з антыкрызісным цэнтрам «Беларускі дом» ва ўкраіне. На зямлю грошы будуць пералічаны ў тым выпадку, калі будуць у нас запыты, што неабходна перадаць на зямлю. Пакуль працуюць ініцыятывы, і іх шмат, яны дапамагаюць, шчыра кажу, таму ці будзем мы ў гэтым месяцы накіроўваць на зямлю кошты, гэта пакуль невядома, але я не выключаю таго, што антыкрызавы перанакіруе з Украіны ў Беларусь, але там паглядзім па сітуацыі. Так, што я прашу, беларусы, хто мяне чуюць у Беларусі, з-за межай, калі ласка, калі вы ў 2020 годзе сказалі, што гэтая пачвара нелегітымная, калі сказалі, як, напрыклад, Пётр піша, у 94-м, так і стаўцеся да яго. Ігнаруйце ўсё, што ён робіць.
Сёння яно скуліла, абсіралася, што хуйло не ўзяла яго ў Крым. Гэта яго праблемы. Мы не вызнаем Крым расійскім. Ён быў, ёсць і будзе украінскім у любым выпадку. Там нейкая пачвара сказала, што дэ-юрэ дэ-факта, няхай пачвара адчыніць падручнік па міжнароднаму праву і пачытае, што такое дэ-юрэ і дэ-факта. Вось, таму, разумееце, я у яго выпадку вызнаю толькі адзін момант, калі ён скажа, як сёння мой дзіцёнак сказаў, пачакайце, так цікава, не я стаміўся, а нешта я зассаў, я ухожу. Вось у гэтым выпадку яго прамова будзе легітымнай. Вось для мяне прыватна, калі ён сказаў, все, я настолькі ўжо ад вас стаміўся, што я пашоў. Вось, у іншым гэта не чалавек, якой кіруе Беларусю, гэта не ёсць чалавек, якой прадстаўляе нашы інтарэсы, таму увогуле, што б ён не... Хоць галавой у стенку уехаў, хоць спутнік сабе ўкалоў, што заўгодна. Гэта фізічная асоба, якая знаходзіцца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь і не прадстаўляе інтарэсы маёй краіны. Всё, крапка. Што б ён не прапаноўваў, хай у стенку, яшчэ раз кажу, уедзе, гэта сэнс не зменьвае. Вось. Таму тыя, хто кажуць, як ужо не буду казаць, ладна, хто, калі ён прапануе нелегітымны рэферэндум, мы такія ж нелегітымныя прапануем яму альтэрнатыву. Давайте до наших бытовых праблемаў. Я выказваю вам сваё стаўленне. Мне постоянно, мы учора смеяліся з нашай камандай, тому што я прапанавала одну рэч зарабіць, заяву, все, і там наши паплечнікі пишут, что Аленка, ну все классно, але ты разумеешь, что паколькі мы не вызнаныя арганізацыя, ну, светавая супольнасць, яна не адрэагуе на заяву як да, ну, як на афіцыйную, як на вось такое. Хаця мы робім заяву, відавочна, ужо купа было, але, ну, вось там сур'ёзны дакумент, якой я прашу, там, давайте мы вось зробім, і мяне падтрымлівае каманда, але пишут, что, ну, ты зразумееш, что мы нелегітымныя. Я написала, сябры, якой сэнс, калі нас бы пусціў, умоўна кажучы, у рэгістрацыю нелегітымны Лукашенко. Таму што ён зацверджвае кампаніі, палітычныя партыі, якія знаходзяцца ў Беларусі. Я кажу, ну ж сэнс ад гэтага ж не мяняецца. Мы не станем больш легітымныя, калі нас зарэгіструюць выпадкова ў Беларусі. Таму што гэтыя дакументы падпіша нелегітымны прэзідэнт. Все. На гэтым пытанне скончылася, і са мной пагадзіліся і сказалі, ну, напэўна, так, ёсць сэнс, ты права, таму будзем рабіць гучнае замоўленне ад каманды. Вось. Таму я да чаго? Ну, хто як ставіцца? Для мяне няма легітымнай улады ў Беларусі. Ні ў Беларусі, ні па-за Беларусю. Таму ўсё, што бы яны не рабілі, легітымных не існуе. Ну, вось я для сябе вызначылася. У мяне легітымныя толькі мае грамадзяне, якія жывуць згодна Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Якая гэта будзе Канстытуцыя, зноўку залежыць ад нас. Або мы павернем нашу Канстытуцыю 94-го году, і каманда Народнай грамады ўжо казала аб гэтым. Мы з свайго боку прапануем увесці Канстытуцыю 1994 года з транзітным перыядам, пакуль не вызначыцца парламент, пакуль не вызначыцца з прэзідэнтам, пакуль не вызначыцца з легітымнай уладай, вось яна будзе дзеяць роўна да тых пор, пакуль мы не можам дакладна увесці ў працу новую канстытуцыю. Мы вымушаны павяртацца ў часы вось да той кропкі, калі лічылася, што ўлада легітымная. 96-й год, гэта ўжо ўсё, гэта дніще, калі Лукашенко змяніў нелегітымна Канстытуцыю і тым самым свой тэрмін абнуліў і апусціў у падлогу. Таму, сябры, хто як ставіцца, мы зараз не будзем абмяркоўваць пытанне Канстытуцыі, тому што, яшчэ раз скажу, у мяне пытанне Канстытуцыі, яно ўвогуле дзесьці там на шафе. Таму што
один нелегітимны прапанаваў яе змяніць, а другі нелегітымны прапанавалі сваю новую народную прастытуцыю, то бок, ну, я не хочу придзяляць гэтаму час, я не хочу придзяляць гэтаму увагу, тому што і адзін і другой выпадак для мяне не існуюць. Яны не носяць пад сабой юрыдычную сілу ніякую. Ні адзін, ні другі. А вот што мне баліць, гэта мне баліць ковід у Беларусі, і роўна толькі што я аб ім распавядала на пасадэньках, я залью іх трошки пазней. Што прыходзіць з Менску? У Менску і Менскай вобласці колькасць захворванняў на COVID-19 вышэйшая, чым у мінулую хвалю. Пра гэта заявіў міністр аховы здароўя нелегітымны Дмітрый Піневіч. Паводле яго штам-дэльта, які вызначае гэтую хвалю, цалкам адрозніваецца ад уханьскага штаму. Цяпер пацыенты цяжэйшыя, часцей хварэюць, і да іх далучыліся дзеці, маладыя і пажылыя людзі, а таксама цяжарныя жанчыны. Слово на «б», на «т» заканчивается. Вы сами разумеете, про что я хочу сказать. Будьте дома, калі ласка, я яшчэ раз скажу, мне зараз пофігу на гэтую новую народную прастытуцыю, старую народную прастытуцыю. Мне пофігу на венскія балы, мне пофігу на вось гэты схадняк ОПГ, якой сёння быў. Мне на іх усіх роўна плеваць, таму што пад пагрозай жыццё маіх беларусаў. Паслухайце, не будзе нацыі, не будзе увогуле нічога. Не будзе нас, не будзе нічога. Калі Беларусь будзе тым каталізатарам развалу рашкі, окей, подписывайте свае там умоўныя недоговораспасобныя паперкі, усё, нехай маскалякі глядзяць, як гэта працуе. Нелегітымныя сустракаюцца, подписываюць нелегітымныя дакументы, потым спрабуюць легітымна іх прасунуць у свет. Не атрымаецца. Таму, калі Беларусь спрыяе развалу рашкі, калі беларускія нашы айцішнікі вывозяць 2 тэрабайта інфармацыі, што адбываецца на рашкі, а расіянцы пры гэтым ніяк не рэагуюць, ім пофігу ўвогуле, падумаеш, не мяне ж катавалі. Яны не разумеюць, што заўтра яны будуць на месцы тых, каго катавалі. Шамвы, вітанечка, вітаю. Пірка донат, усё працуе у мяне, ўсё, як у мяне ўсё, я ўжо загаворваюся. Не, мне настрой добры, шчыра кажу, таму што прыходзіць паведамленне з стачкі, прыходзіць паведамленне пра тое, што забастоўка набірае абароты, і я шчыра кажу, я ўсім вось гэтым фомам неверуючым раю, назірайце. Будьце здраднікамі, якія вы зрадзілі людзям сваім, назірайце. Окей, не пытанне, не хацеце прымаць удзел у вашай прыватнай праблемы. Я шчыра дзякую яшчэ раз кожнаму, хто бастуе, як можа. Я таксама ў забастоўкі. Я заклікаю, Хелен Мінская заклікае, уйдзіце ў забастоўку, зберажыце жыццё, зберажыце нацыю, таму што у нас з вами працы, так, да гары. Мы абавязкова паспрыяем таму, каб прывезлі добрую вакцыну, каб беларусы не хварэлі, каб беларусы і далей маглі працаваць. Шмат пішуць пра тое, што сёння адбылося, і адводзяць у бок пытанне стачкі. Я ў свой час пытанне стачкі падымаю. Таму што на Акрэсце на сёння жаночая камера аб'явіла галадоўку з-за невынасімых умоваў. У іх забралі нават зубныя шчоткі. Як піша Радыё Свабода, калі не памыляюся, зараз пачакайце хвіліночку, Белсад, прабачце. Белсад. Рэжым працягвае ізмывацца і катаваць у турмах. На гэты раз акцыю устрашэння і панукання у каханні правялі ў камеры, дзе за распаўсюджванне экстрэмісцкіх матэрыялаў сядзіць журналістка тэлеканала Белсад Ірына Слаўнікава. Аб гэтым распавялі яе былыя сакамерніцы, якія выйшлі на волю. Жанчыны не атрымліваюць перадачы, а на днях у іх адабралі нават зубныя шчоткі і лекі з-за таго, што не тым тонам папрасілі ў адміністрацыі туалетны папер. У двухмясцовай камеры, дзе знаходзіцца Ірына, утрымліваецца 11 чалавек. Па заведзёнай турэмнай традыцыі да іх падсадзілі бамжыху. Гэта не першы выпадак, калі затрыманыя пратэстуюць супраць нечалавечых умоваў утрымання. Так, у чэрвені на галадоўку на Акрэсціны аб'яўляла таксама журналістка Радыё Свабоды Інеса Студзінская. Вось гэта рве дах, вось гэта баліць. Мне
плевать на вашу народную конституцию, калі вы, курва, сядзіце і молчите про палітвязняў. Калі вы замоўчваеце тое, што катуюць жанчын. Вы ж іх на вуліцу выводзілі. Гэта вашы жанчын зараз катуюць. Гэта ж вы заклікалі ў вопраткі нейкай выхадзіць. Гэта ж вы кветкі ім у рукі далі. Глядзіце, каб гэтыя кветкі не ператварыліся ў памінальныя вянкі на іх могілах. Вы пра іх маўчыце, вы пра іх забылі. Гішпанскі сорам тым, хто за мяжой мэтанакіравана маўчыць пра палітычных зняволеных. Ганьба вам! Вы нічым ад крымлядзяў не адрозніваецеся, таму што ваша дупа турбуецца выключна за тыя грошы, якія вы можете атрымліваць за так умоўна названую працу. Таксама ў Беларусі з-за сітуацыі з ковідам змяніліся патрабаванні да лекароў. Чынушы дазволілі ім па асноўнай стаўкі трудзіцца да 18 да 1800 гадзінаў у год больш нормы. Раней гэты паталок быў у 2 разы меншы. Пра што гэта кажа? У нас дактары так мараць пра вялікія заробкі, што гатовыя у чырвонай зоне працаваць цяпер у 2 разы доўж. Яны і так загібаюцца, вы бачылі па Бла-Бла-ТВ сюжэт, дзе лекар казаў, што яны па 12 гадзін знаходзяцца ў чырвонай зоне. Лекары, я вас віншую. Цяпер вы будете знаходзіцца там 24. Гэта ж ваше жаданне. Гэта не сарказм. Я дактароў крытыкую толькі за адно. За тое, што яны прыхоўваюць сітуацыю па ковіду. За тое, што яны, апыніўшыся у гэтай сітуацыі, не б'юць у набат і не распавядаюць насамрэч, што адбываецца ў беларускіх лекарнях. За тое, што вы ратуеце Беларусь, вам помнік пры жыцці паставіць неабходна. Я ведаю, як вы рызыкуеце. Я ў краіне, якая знаходзіцца ў спісе другая па смяротнасці ў Еўропе. Мы гэта назіраем на прыватныя вочы штодзённа. У Беларусі сітуацыя яшчэ горшая. Вы спрыяеце развіццю ковіду, таму што вы яго замоўчваеце. Вось калі вы пачнеце аб гэтым казаць, хаця б ананімна, хаця б праз суполкі, якія з ботамі працуюць, распавядайце. Белыя халаты гісторыю, што адбываецца ў Беларусі, распавядаюць. І вы ведаеце, што адзін з адміністратарам тэлеграм-канала зараз знаходзіцца за кратамі. За тое, што ён казаў праўду. На месца яго павінна стаць 10. На месца 10 – 100. Гэта прынцып апазіцыі. Калі убіраюць аднаго, на яго месца стаіць 10. Як говорят у штабіках, яны ведалі, на што шлі. Чтобы таксама ведалі, на што шлі, я нагадваю. Калі яны думаюць, што мы будзем ласніцца разам з іхнімі мордамі побач і радавацца таму, якая прыгожая зачыска чарговы раз у кагосьці, гэта не азначае, што мы будзем з імі на адным шляху. Не. Я іх яшчэ больш буду крытыкаваць за тое, што яны здрадніцкі замоўчваюць сітуацыю ў Беларусі. Яны такія ж злачынцы, як і Лукашенко. І кожны беларус павінен гэта зразумець. І кожны беларус павінен задаць себе пытанне, чаму яго забіваюць. Што сёння галоўнага адбылося ў Беларусі? Ну, пра нелегітымны дэкрэт гэта мы не будзем абмяркоўваць, я ўжо сказала сваё стаўленне. Калі вы лічыце, што гэта нейкая навіна, для мяне не навіна. Я яшчэ раз скажу, мы супраць інтэграцыі з Рашкай выходзілі ў 19 годзе, мы яе спынілі, у адрозненне ад вас, якія венскія балы зараз плануюць. У Беларусі заблакавалі сайты 7 ліквідаваных грамадскіх арганізацый. Што важліва? Да. Суд над Міколом Статкевічем, над Ігорам Лосікам, над Сергеем Ціхановскім адклалі на 2 тыдні. На іх фабрыкуюць зараз абсалютна незаконны прысуд. Мы аб гэтым будзем гаварыць трошкі пазней, таму што гэта будзе асабісты стрым. Але папераджаю, што да, шыла на мыла памянялі, неяк спрабуюць адцягнуць гэтую справу, але мы ўсе разумеем, што яны былі затрыманы абсалютна, прабачце, моя праўда, незаконна, і судзяць іх таксама незаконна, незаконным судам, таму
Няхай хоць галаву ў стенку уедуць, нічога ў іх не атрымаецца. Як чынілі супраціў, так і будзем чыніць. І тым венскім танцорам, без чагосьці, што ім там заважае знесці ўладу. Я яшчэ раз кажу, барацьба трывае, і ад беларусаў залежыць, як хутка мы зможам гэта ўсё змяніць. У адной з рытуальных арганізацый прачынілі таямніцу і распавялі, як яны працуюць, і вось што стала вядома. Што паступленне ў морг у сярэднім у дэкавіднай сітуацыі гэта было 10 ад 5 до 15 целаў у сотні. Зараз гарадское патолагаанатамічнае бюро атрымлівае ад 100 до 200 цел. 78 крэмацыяў у дзень. У астатні месяц людзі сталі менш крэміраваць, таму што вельмі доўгія чэргі ў краматорый. На дадзены момант гарадскі морг вельмі сур'ёзна перапоўнены. Людзі звоняць без перапынку, просяць дапамогі, прыходзіцца адмаўляць, таму што не имеем столькі катафалкаў, не имеем столькі прыналежнасцяў, брыгадаў, вантажнікаў, капацеляў і так далей. Я так разумею, все зразумелі, што дзеля таго, каб зберагчы жыццё, зараз проста неабходна пасядзець дома. Просто пабыць дома. Ніхто вас не просіць зброю ўзяць у рукі, вы не здатныя гэта пакуль зрабіць. Ніхто вас не просіць выходзіць. Нават я сваім партызанам забараніла выходзіць зараз. Шчыра кажу, таму што мне іх жыццё, яно набагата даражэй, чым тыя налепкі, за які іх могуць пасадзіць. Я зараз спрабую сябры знайсці. Смешная навіна прыйшла, яна прайшла з назвай «Я бацькі жалуюцца, што ім не за што будзе жыць». На мапідзе, я нагадаю, мапід – гэта дзяржаўная структура, якая па шаблонах саўка штампуе ў Беларусі, ў Менску асабіста шмат, штампуе шмат павярхоўкі, яны з парушэннем тэхналагічных нормаў. У мяне ў самой мапідаўскі дом, я бачыла тыя трэшчыны, якія ў мяне па сценах праходзяць. Гэта жуць проста. Ніякай шумаізаляцыі няма. Мапідаўскія дома гэта гаўно, таму што яно дзяржаўнае, таму што яно лукашысцкае, дык вось. Я бацькі пачалі жаліцца, што іх пераводзяць на 4-днёвную працоўную, на 4-дзённы працоўны тыдзень, прабачце. Адзін з працоўных распавёў. Там дзейсна на лістапад зрабілі 4-дзёнку. Я бацькі жалуюцца, што ім няма за што жыць. Кажуць, вы бачылі цэны ў магазинах? Аллилуйя! Празрэлі, я бацькі, няўжо вы пабачылі, што вас накалываюць не менш, чым іншых? Дырэктар завода Карагін рэдкай пакасці чалавек. Інтарэсы і права працоўных – гэта астатняе, пра што ён думае. Таксама ён датычны да звальнення працоўных па палітычных артыкулах. Таксама ён гатоў удавіцца любой капейкай, толькі б не плаціць яе працоўнаму. Пасля падзеяў мінулага году на заводзе з студзеня нехватка працоўных. Новыя людзі амаль не прыходзяць. Ісці на такую цяжкую працу за гэтыя грашы асабіста ніхто не хоча. Зараз людзей ужо не так звальняюць за п'янку, як раней. Нават калі зловяць, проста на некалькі месяцаў урэжуць зарплату так, што будзеш пітацца толькі хлебам і вадой. Але рабства пакінуць. Гэта не можа не радаваць, што нават ужо і я бацькі. Манапалісты, да, яны і зараз застаюцца манапалістамі не да нядаўняга часу. Яны і зараз. Тое, што ёсць меркаванне, што там Дана Холдинг можа, Астра. Не, сябры. Гэта ўсё адна, вось гэта ўсё адна пачварная шапка з фальгі. Яны ўсе працуюць па адным прынцыпе і пад адны лекала. Тое, што Дана заляцела, ну там гэтыя браці Крымова, калі не памыляюся, гэта тыя ж самыя кішэні Лукашэнкі, нічым не адрозніваюцца. У Беларусі паняцце манаполія, яно ва ўсім, у любой галіне. Гэтая пачвара паджала пад сябе ўсё. Юрка Стрыж не дарма сядзіць, я вам шчыра кажу, таму па яму асабістыя суды неабходна праводзіць. А100 цяпер ёсць са сваім заводам. Ну, А100, ну, Петь, ну, давайте не будем спрачацца, вы ж разумееце, каму належыць А100.
і па якіх прынцыпах працуе А100. Карыч, дзякую, так. Карыч, дзякую. Так, што я яшчэ цікавага для вас вылучыла такога сёння? Павяртаемся да я бацькаўскага стогну, што звальняюць людзей. Я учора, падаецца, распавядала пра тое, што звальнілі 570 тысячаў беларусаў за астатнія 9 месяцаў. Праўда, прынялі на работу таксама, але чысты адток складае 51 600 чалавек. Зараз, хвіліначку, я яшчэ хацела... Тут была навіна, зараз просто я накідала, у мяне гэта не сёння не ў храналагічным парадку, а трошки збіта. Калі павяртацца да пытання заводаў, што там таксама адбываецца, вось Мапіт застагнаў, што капец. Завод па вырабніцтву будматэрыялаў прадаюць за 18 мільёнаў. Я не буду цалкам чытаць навіну, таму што яна даволі такі доўгая, але зразумела, што гэта ўсё зараз будзе як снежны ком, нарастаць. Я не радуюсь таму, што прадаецца, шчыра кажу, таму што зараз гэта ўсё будзе банкруціцца спецыяльна, за 3 копейкі прадавацца маскалям, а потым маскалі што скажуць? Гэта маё, пашол вон беларус. Таму яшчэ раз кажу, дома ад нас залежыць, ці зможам мы зламаць сітуацыю. Я нагадаю, 19 год, плошча 5000 чалавек, спыніла інтэграцыйныя дагаварнікі на 2 гады. Калі для вас гэта ніфіга не паказнік, я ўжо не ведаю, якія аргументы вам прыводзіць. Вы пабудзеце дома, мы зберажэм Беларусь. Вы выйдзеце працаваць, як сказалі рашысты, яны прыйдуць з арканам, накінуць вам яго на галаву і прывет буфет, будзеце працаваць дзесьці ў Сібіры. Яшчэ раз кажу, прыклад Данецку, той, што акупаваны зараз, і там ідзе вайна рашыстамі, паказваю, усіх шахтароў пад якуцкія пальмы пусцілі. Яны зараз будуць на блага расіянцаў працаваць за 3 копейкі ў жудасныя марозы і ў страшнейшыя умовы працы, на якія адмаўляюцца ці расіянцы працаваць. Вось яны так хацелі, крычалі хуйло, прыйдзі, уратуй, Крым наш і ўся рэшта. Вось яны атрымалі. Папутны вецер ім у плечы. Белыя халаты паведамляюць. Учора, согласно плану, МГКОЦ павінен быў размыць свой 5-й корпус для прыёму онкапацыентаў. Аднак гэтага не было зроблена, паколькі ў цэнтр тэрмінова паведамілі о вялікам паступленні пацыентаў. 40 чалавек павінны былі прывезці, таму што планы на размыццё цэнтра не рэалізавались. З чым павязана такое большое поступление, невядома. Інфармацыя патрабуе також пацверджання. Сообщаюць, што паведамляюць, прабачце, што ў Калінкавічскай ЦРБ за суткі 2 лістапада прайшлі перабоі з кіслародапастачаннем, па прычыне чаго памерла 26 кіслародазалежных пацыентаў з пнеўманіяй. Калі могуць пацвердзіць гэтую інфармацыю белым халатам, таксама заклікаем або спрастуйце яе, або пацвердзіце. Таксама белым халатам паведамілі, што ў 10-й дзяржаўнай бальніцы за суткі 2 і 3 лістапада памерла 10 пацыентаў з ковід. У 6-й бальніцы за суткі 2-3 лістапада памерла 5 пацыентаў з ковід. У некаторых месцах Беларусі хуткія ездзяць без медычнага кіслароду. Там жа Полімер Нафтан з'яваў пра тое, што яны вырабляюць усё ў неабходным аб'ёме. А вайсковыя адзігавалі, што яны гэта развозяць усё паспяхова. Чаму? У хуткіх не хапае балонаў з кіслародам. Паколькі ўвесь кісларод уходзіць у нужды бальніц. Так, у невялічкім гарадскім пасёлкі Рассоны такая сітуацыя ўжо некалькі тыдняў. Датычна яшчэ любопытныя ёсць назіранні ў лічбах смертнасці, якія пабачылі ў тэлеграм-сайтах у інфармацыйным простары. Сапаставілі смяротнасць ад ковіда па сітуацыі на 2 лістапада ў 3 краінах: Расія, Беларусь і Украіна. Расія, 1144 чалавекі захварэлі. Зараз, прабачце, секундачку. Я спрабую ў лічбах разабрацца.
Я так разумею, что ну не могло. Ну ладно, окей. Я просто лічбы буду агучваць, а вы самі параўнаеце. 1144 чалавекі, на іх 8 чалавек на 1 мільён у суткі. Я так разумею, на 1 мільён людзей памірае 8 чалавек. Украіна захварэла 720 чалавек, 17 чалавек загінула, 17 чалавек на 1 мільён у суткі гіне. Беларусь 1,5 чалавекі на 1 мільён у суткі. То бок, Беларусь паведамляе 1,5 чалавекі, Украіна паведамляе 17 людзей на мільён, і Рашка, федэрасты паведамляюць 8 чалавек на мільён, прабачце. І, ну, я шчыра кажу, я больш-менш давяраю украінскай статыстыкі, таму што тут робіцца ўсё дзеля таго, каб спыніць пандэмію і... Эй, Фокс, вітаю, мой сябры Містік. Як у вас там справы? Можете паведаміць у чаціку вельмі асцярожненька, як у вас абставіны, ці адчуваецца забастоўка. Пішыце, правда, вось за што дзякую тым, хто падтрымлівае забастоўку, яны заўсёды просяць мяне: давай аб'ектыўную інфармацыю, не раздувай лічбы, тому что, ну, мы не займаемся вось гэтай маляваннем забастоўкі. Мы падаем, ну, я ад сябе прыватна магу падаць, колькі людзей мне пацвердзілі тое, што яны ў забастоўкі. Адзінае, што шчыра кажу, я па галавах іх не лічыла, таму, але я магу шчыра казаць, што мне ў прыват прыляцела, ну, блізка 10 паведамленняў, што ўсё, я дома, гэта за сёння. Але гэта яшчэ тыя, хто селі ў забастоўку 1 числа. То бок яны аднаўляюць штодня, ну, такая, скажем так, як гэта называецца, пераклічка умоўная. Вось, таму я прашу, не завышайце лічбы, пішыце аб'ектыўную інфармацыю. Ну, вось, учора адзін з маіх знаёмых напісаў, што сраць мы хацелі на вашу забастоўку. Ну, вы можете гадзіць на забастоўку колькі заўгодна, толькі я нагадаю, што вам свеціць замест нармальнага унітаза дзюрка ў поле маскальская. Так што можете гадзіць сколькі заўгодна. Я ж вам не маці, не бацька, не лідар, не ідал. Лічыце як заўгодна. У Бабруйску у электрычных сетках масава звальняюцца пад відам аптымізацыі. Адзін з працоўных звярнуўся да калегаў з заклікам не падпісваць ніякіх дакументаў і стаяць друг за друга гарой. Сябры, я, на жаль, не спампавала гэта відэо, таму што яно на YouTube. Вось, але мы заўтра абавязкова паглядзім, калі я не забуду. Ліфт Магілёў Маш заставляюць уйти ў адпустку за свой рахунак. Таксама працоўныя Магілёў ліфт Маша паведамляюць, што адпраўляюць за свой рахунак. У кастрычніку з працоўных прасілі пісаць замоўленні на 3 дні, цяпер на 5. Склады пры гэтым заваленыя прадукцыяй, але пакупаць яе ніхто не збіраецца. Зарплаты настолькі нізкія, што працоўныя вымушаны іскаць паралельныя падробкі, каб хоць неяк выжыць. Для тых, хто мяркуе, што нешта будзе лепей, што ўсё наладзіцца, у нас для вас неўцешыцельныя прагнозы. Гэта калі мы заклікаем да забастоўкі, мне кажуць, у нас няма грошаў. Іх няма. Ужо няма, і будуць талоны. Ужо праходзілі, ужо відавочна. Зараз хтосьці можа з сарказмам да мяне ставіцца, такой: ну што ты, Хелен, такое кажаш, якія талоны? Паглядзіце, праз месяц, калі будзеце хадзіць на вось гэту ганебную працу, вы атрымаеце талоны на цукар. Таксама падвілі статыстыку, штодзённа ў Беларусі зачыняецца 16 прыватных кампаній. Я не буду далей разгартаць, гэта ўсё ўжо 100-500 разоў казалі, што гэта будзе хваля, і яна не спыніцца. З дагарніком з Рашкай нічога таксама не зменіцца. Адзінае, што я спадзяюся, што купоны. Ну так, дарэчы, да, то не на забастоўку, то на сябе. Не, няма у нас забастоўкі, усе працуюць, атрымліваюць плюс-мінус 400 рублёў заробак. Усё файна, галоўнае ж, вайны няма, я зразумела. Ну, 400-500, плюс-мінус 400 рублёў, гэта, калі я не памыляюся, прыблізна $150. Ой, загубіла.
Талоны то другое, окей. Ну, купоны, мабуть. Я вельмі дрэнна памятаю, тому што я памятаю часы, калі моя мама выразала нейкія такія рознакаляровыя паперачкі і казала, што іх там неабходна на нешта вось гэтае абмяняць, вось гэтае аддаць, вось гэтае на наступны месяц пакінуць. Вось я гэтую гісторыю вельмі смутная, маленькая была, і я яе памятаю, як моя мама сидзела манікюрнымі ножніцамі, гэтую гісторыю всю нарызала, і я просто, ну, вось тыя часы, я ж не дарма казала, сумуйце за саўком, ідзіце, станьце на 8 гадзінаў каля крамы, жадана ў зімні перыяд, пастойце за бананамі. І потым яшчэ 3 дня іх не ешце, таму што яны умоўна зялёнага колеру, і трэба, каб яны падышлі да таго стану, калі іх можна есці. Я просто згадваю, мне мама не дазваляла браць бананы, яны ляжалі ў нас пад краваццю, мама хавала іх нейкі платок пад краваць і забараняла нам іх браць. А мы-то адстаялі, бляха, прабачце, чэргу за імі на марозе. Якой халеры, я столькі стаяла, мне нельга браць. Яшчэ 3 дні чакаю, там, ну, я ж кажу, купоны замест грошаў, талоны на прадукты. Мабыць. Я памятаю, в Украіне таксама купоны хадзілі, потым прыбралі. Вось, таму можаце не баставаць, можаце не быць дома, хадзіце. Ковідная гісторыя, гэта наша ўсё. Я яшчэ раз кажу, я толькі магу заклікаць жыць. По-іншаму не. Талоны на табак меняли на купоны. Я зразумела, на што моя мама меняла купоны, талоны на купоны. Окей. Я яшчэ раз кажу. Можна смяяцца. Адзінае, што я яшчэ раз падкрэслю, мы ўсё яшчэ спрыяем таму, каб людзі, якія ўжо знаходзяцца дома, яны сваім прыкладам, сваім здаровым глуздам паказвалі, што ўсё магчыма. Мы надаем падтрымку. Да, яна невялічкая. Я шчыра кажу, у Беларусь зараз прыляціць 300 гривень, таму што мы агулам сабралі 823, падзяліла іх умоўна на 3 часткі. Ну, у мяне 823 дзеліцца на 3 часткі, кожнаму па 300. Вось, можаце зразумець, ад каго я шматочак таксама пералічваю на дабрачынныя вось гэтыя ўсе рэчы. Таму, калі мне таксама цяжка, я таксама не працавала, я яшчэ раз скажу. У мяне таксама крэдыт застаўся ў Беларусі, якой я не плачу. Ну, калі людзі не ўмеюць аналізаваць, рашка вам у плечы, яна прыйдзе дзейсна і на аркане дзейсна зацягне усіх тых рэшта, што засталіся ў Беларусі. Нашы дзеці паедуць у Сірыю, нашы дзеці паедуць, не дай Божа, на Донбас, ваяваць на баку рашыстаў. Я толькі адно магу сказаць, вы дагэтуль да гэтай сітуацыі давялі самастойна. Потым не крычыце, не пішыце, не плачце і не кажыце, што вас не папераджалі. Дарэчы, апошні тыдзень пачалі рэзаць, не пытаюць заробкі, але ж мы вытрымаем. Нам цервлюкам нам цервлюкам не звыкаць. Працівнасць вайны якаць. Дякую, сцябра. Ну, вось да слёз, разумееце, я яшчэ раз кажу. Гінуць людзі. Заробкі не тыя, вось гэтыя заробкі, яны дзейсна на лекі, разумееце, гэта страшна. Зараз пойдзе хваля ўжо звычайных захворванняў сезонных, якія суправаджаюць ангіны, там прастуды і ўсё рэшта. І туды на лекі гэта ўсё будзе. Што такое $150 пры тых? Я просто, ну, я ж размаўляю, я ведаю, колькі камуналка каштуе. У мяне камуналка ўзляцела просто нерэальна. Гэта жах. Сябры, я заклікаю тых, хто ўжо ў стачкі, калі ласка, паясніце, што нам пратрымацца літаральна месяц. Не звяртаючы ўвагу на венскія балы, не звяртаючы ўвагу на тых, хто дэматывуе. Нас захопіць без вайны. Вайна не патрэбна, мы самі здаемся, мы самі прыцягваем рукі і кажам, што апранайце кайданкі і акрэсціна. Я яшчэ ў тым годзе сказала, што нас чакае не турма, нас чакае карцер. Гэта страшна. Тыя дзяўчаты, якія зараз катуюцца на акрэсціну, мужыкі, вам павінна быць сорамна. Я шчыра кажу, я ніколі гэтага не казала, але вам так павінна быць сорамна за нас, што вы давалі нас украсць. Вы давалі над намі здзеквацца, калі нас кідалі ў турму. Нас, я кажу, тых дзяўчат, які мяне ў турму не кідалі, я толькі
у РВД там нешта пагаўкала на іх, і ўсё. На гэтым гісторыя скончылася, мяне больш не паспелі, скажем так, зачапіць. Вам павінна быць сорамна. Шчыра кажу. Вы можаце 100-500 раз вызнавацца ў каханні, але калі вы не здатныя абараніць нас, грош вам цана. Я пойду, потому что мы сегодня поздно вышли, я не хочу вас трымаць. Я зараз залью посиденьки, там таксама сегодня был довольно-таки ламповый стрим. Я у ім усё сказала, я не хочу повторываться як попугай. Усімі доступными вам способами чините супраціў. Частка выехала, частка на Акрэсціна не так просит туалетный папер, что дазваляюць сабе катаваць. Я ўжо пра мужикоў маўчу, якія там знаходзяцца, мы іх сітуацыю цудоўна ведаем. Не даводите до крайности, калі людзі ад безысходнасці пачнуць або убіваць адзін аднаго, або сканчаць жыццё самагубства. Не даводите, гэта ўсё папераду, калі мы не зменім сітуацыю. Я дзякую кожнаму, хто пайшоў у забастоўку. Я вас падтрымліваю. Я дзякую кожнаму, хто паведамляе, што ён дома знаходзіцца, не баіцца скідваць скрыны, фатаграфіі, ўсё рэшта. Дзякую вам шчыра. Вы сапраўдныя героі сучаснай Беларусі, якія далей змагаюцца і спрабуюць змяніць сітуацыю. Дзякую вам шчыры і трымайцеся. Мы побач, мы гатовыя дапамагаць, што мы і робім усіма магчымымі спосабамі. Дзякуй вам, жыве Беларусь, слава Украіне, і побачымся заўтра з новымі навінамі. Я спадзяюся, яны будуць больш пазітыўныя, чым сёння. Дзякуй вам, сябры, я вас люблю. Я вельмі вас шаную, я вам шчыра дзякую за тое, што вы знаходзіце час пабыць са мной, натхніць мяне і весці барацьбу далей.